Бяру разгон. Так. 3, 2, 1, пух! О, злавіў! О, ну ты спрытны. А ты думала. Так, цяпер ты лаві. Мгм. І ўжых! Лаўлю! Малайчына. І я злавіла, я малайчынка. Добры вечар усім! А, прывітанне, няня Палінка. Салют! Яна зараз не няня. Хто? Я паштальён, і я прынесла вам ліст ад нашага гледача. Таму танцуйце! Ой, а можна без гэтага? О, у нас тут аўтагонкі, між іншым. Не-не-не, толькі калі патанчыце, аддам канверцік. Ну, не хачу я танчыць. Я ўвогуле баюся выступаць. Ну, Топа, ну давай падыграем няне Палінцы. Гэта ж весела. Тра-ля-лям, тра-ля-лям, тра-ля-ля-ля-ля-ля. А яшчэ весялей! Топа, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну ўсё, хопіць. Давай ліст хутчэй. Топа, ты што, саромеешся? Ну так. А хіба вы не? А чаго саромецца? Усе свае. Усё роўна неяк няёмка танцаваць на публіку. Ой, ну добра, я не буду вас прымушаць. Вось ваш ліст, чытайце. Ой, я хачу. Ад каго цікава? Давай, Яночка. Ты чытай, зразумеем. Ага. Добры вечар, Топа і Яна. І ўсе жыхары Калыханкі. Піша вам сябар Саша Філіч з горада Маладзечна. Прывітанне! Мы вельмі рады атрымаць ліст ад цябе. Ну, чытай далей. Ну, чытаю. У мяне ёсць адна праблема. Якая? Я вельмі баюся выступаць на сцэне. Вось, Топачка, зусім як ты. Ага. Ой, Саша, не адзін ты такі. Чытай далей. Таму я вас прашу дапамагчы мне адолець гэты страх. Ага. Бо хутка ў нашым садку ранішнік, і я павінен чытаць верш. Але ад страху магу забыць усе словы, хоць ведаю іх на зубок. Трэба дапамагчы хлопчыку. Як вы лічыце? Вядома, трэба. А ты, Топачка, як самы сарамлівы, будзеш галоўнай дзеючай асобай нашага уроку смеласці. Мне таксама не пашкодзіць патрэніраваць рашучасць. Таму я згодны. Ура! З чаго пачнём? Прапаную вось што. Усё, пачынайце. А зараз, шаноўная публіка, перад вамі выступіць знакаміты артыст Топа! А дзе знакаміты артыст? Не ведаю. Оця. Ой, ой, Выходзь, выходзь, цябе гледачы чакаюць. не выйду. Баішся. Баюся. А можна я адсюль верш прачытаю? Мішку скінулі з канапы, адарвалі мішцы лапу. Не-не, так не лічыцца, Топа. Мы ж дамаўляліся. Выходзіш і смела чытаеш верш. Ага, сказаць лёгка, а зрабіць цяжка. Ага. Тады паспрабуем інакш. Яночка, трымай. Добра. Шаноўная публіка, зараз перад вамі выступіць не Топа, а супергерой! Так я пачынаю. Просім, просім! Мішку скінулі з канапы, адарвалі мішцы лапу. Я яго адрамантую і цукеркай пачастую. Браво! Браво! Атрымалася? Ой, калі я перапрануся, мой страх некуды знік. Але чаму? Бо табе дапамог супергеройскі касцюм. А супергероі нічога не баяцца. Ага. Ой, у ім я магу выступаць і выступаць. Чуў, Саша? Можа, і табе паспрабаваць такі прыёмчык. Спачатку перад роднымі дома, а потым. Можна яшчэ сяброў з двара паклікаць. Чым болей будзе гледачоў, тым лягчэй табе будзе потым выступаць на сцэне. Так, а калі асмялееш, можна ўжо і без касцюма абысціся. Ну? Мішку скінулі з канапы, адарвалі мішцы лапу. Я яго адрамантую і цукеркай пачастую. І табе, Саша, мы жадаем паспяховага выступлення. І абавязкова нам напішы, як усё пройдзе. Мы будзем чакаць. Так. Ну а зараз для цябе і для ўсіх нашых гледачоў мультфільм! Ой. Ну, вось і ўсё, сябры мае. Час рыхтавацца да адпачынку. Чысціць зубкі. Умываць тварыкі. Расцілаць ложачкі і класціся спаць. Добрай усім ночы. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых вам сноў, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облоки синий тень, сонный тень, отползае ў кут далёкі. Сбегли зайки все в лясы, змокли птушак голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вашаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вашаняты закрывай. Па крысе, на расе потухают зорки с плюшки, гули все, сказки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.